Вітаю, сябры, павяртаемся ў эфір. Ужо ёсць трошкі больш інфармацыі па падзеях, якія сёння адбываюцца ў Беларусі. Вельмі шмат замоўленняў. Зараз збярэм усё гэта дакупы і паспрабуем хаця б трошкі прааналізаваць тое, што адбываецца і якая на сёння існуе пагроза насамрэч сусветнай супольнасці, таму што сённяшні, як гэта называецца, інцыдэнт у міжнародных суполках, па-нашаму акт міжнароднага тэрарызму, вельмі можа ўплываць на падзеі, якія ў хуткім часе будуць адбывацца. Беларусь сёння абсалютна відавочна можа быць вызнана небяспечнай краінай, пры ўладзе якой, я нагадваю, знаходзіцца абсалютна нелегітымны узурпатар. Зараз я попрошу вас распаўсюдзіць стрым, я сама гэта раблю. Давайте трошку зараз прыдзелім часу таму, каб дадаць падабаечку, все як мы любім. Я дзякую, сябры, што вы павяртаецеся, займаемся справамі далей, ніхто не адпачывае, ніхто не спіць. Беларусы ўжо год як не спяць, мне здаецца, можа і больш, таму зараз будзем абмяркоўваць, што адбылося сёння у Беларусі, хто яшчэ не ў курсе. Сёння, напэўна, самая рэзанансная навіна астатніх дзён. Мы маем смерці у шклоўскай калоніі Вітольда Швурка, хто не памятае, і сёння стала вядома, што ўжо 3 супрацоўніка сілавых структур займаліся самагубствам, скончылі жыццё самагубствам, прабачце. Паралельна зараз прыходзіць шмат паведамленняў, як рэагуюць сусветная суполка, што на першых палосах усіх ЗМІ. Еленка, чаму белая браслетка? У мяне не белая браслетка, у мяне, сябры, у мяне такой стандартны набор, заўсёды у мяне вось гэтыя стужкі. Распавяду яшчэ, у мяне была вось такая стужачка, я яе ўзяла на Майдане у лютым 2019 года, калі я ездзіла в Украіну, 20-го, я уже не памятаю, 20-го, здаецца, 20-го. Вось я взяла стужачку, яна мне была вельмі такая да душы. Я ў той час хадзіла у розных гарадах Украіны, у мяне быў невялічкі ваяж, я прыехала з Літвы, і з Літвы я ляцела ва Украіну, і стужкі былі, і падчас падзей беларускіх, вось роўна такая ж самая стужка, падчас беларускіх падзей я бегла ад аўтазаку, а мяне ручка маленечкая, то есть, разумееце, што яно саскочыць можа імгненна, і вось адну такую стужку я загубіла. І цікава, таму што мы праводзілі, ўжо ладзілі калі акцыі на Майдане, я ўжо была в Украіне, да мяне падышла дзяўчына, сказала, што яна ведае, што ў мяне няма такой стужкі. Вось мне падаравалі 2 стужкі, адна беларуская, адна украінская, і вось гэты брэнзалет мне мама зрабіла, каб я не ныла, што я стужку загубіла. Гэта мамін падарунак, яна літаральна за ноч зрабіла мне альтэрнатыву, і вось гэтую стужачку я прывезла з Беларусі. Усе рэшты артефакты з мяне паздымалі, пазабіралі мае сцягі. Мой легендарны сцяг, за якім я гуляла па плошчы, ён у Олексе падпісаны, таксама у мяне былі сцягі. Я раздала іх сваім сябрам, падпісала таксама, таму, калі бачыце падпісаны сцяг мною, вось гэта такія мае маленечкія падарункі сябрам. Спачувайте з миром, пане Вітольд. Так, ведаеце, шкада, што вельмі цяжкая сітуацыя. Я шмат звяртала ўвагі на беларускіх гісторыкаў і раіла сваім сябрам некаторыя рэчы. І вось я себе злавіла на думкі, што я так мала часу гэтаму прыдзяляю насамрэч, таму што вось знакамітыя, знакавыя прозвішчы, яны ўсё яшчэ ў мяне папераду азнакамлення, таму што шмат я даведалася, калі пачала прыдзяляць увагу гэтай ўсёй гісторыі, таму так, на жаль, я не ведала яго прыватна, хаця я ўпэўнена, у мяне былі магчымасці, таму што абсалютна пра беларуска накірованы чалавек. Я чытала Facebook людзей, якія прыватна яго ведалі,
І гэта сапраўдна для Беларусі гора. А ў такіх умовах, у якіх ён загінуў, мы лічым, што гэта не выпадкова абсалютна, і гэта страшна, калі мы губляем лепшых з-за сваёй нейкай, мабыць, несамаздатнасці, мы нешта недапрацоўваем, мы нешта. Сёння я літаральна сачу за стачкамам яшчэ паралельна. Мне вельмі цяжка назіраць, як стачкама, а яны зараз гэта, ну, я не магу сказаць, што першая група рызыку, але адна з найпершых груп рызыку людзей, якія застаюцца ў Беларусі, яны ў стачкі, і яны заклікаюць да стачкі. Вось я бачу, як яны б'юцца штодзённа заклікамі, пастамі, просьбамі, мальбамі, всім, чым заўгодна яны звяртаюцца да сваіх супрацоўнікаў, заклікаюць, паясняюць. І мы бачым, 1-2 чалавекі далучаюцца да стачкі, і вось гэта жудасная сітуацыя, калі людзям прапануюць абсалютна мірны шлях. Ён для Беларусі максімальна бяспечны, таму што Украіна адбіваецца ад Расіі. У нас не будзе такой магчымасці. Мы маленечкі, мы не здатныя. Тым больш, што тут, калі правадзіць ужо аналогіі, то ні сілавы блок, ні вайсковыя структуры, яны не далучаюцца да народу. Наадварот, гэта ворагі народу, таму што яны знішчваюць яго. Разумееце, тут вельмі цяжка і складана бароцца, таму што падтрымка выключна людзей, якія ідэйныя, якія вераць у будучыню Беларусі. А такіх, як заўсёды, не вельмі шмат. Не, я не кажу, што беларусы не могуць чыніць супраціў. Я кажу пра тое, што мірныя грамадзяне падтрымкі з боку тых, хто павінен іх абараняць, не маюць. І гэта вельмі ускладняе нам ситуацию. Плюс вы ведаеце, что не так давно была зачистка, перарэгістроўвалі зброю, ізымалі зброю беларусаў. Ну, усё гэта паводле тых звестак, якія мы зараз атрымліваем, тое, што мы бачым у Беларусі, усё лагічна. Яны прыбіралі ўсе магчымыя варыянты нейкага восстання ў Беларусі. І я лічу, што тое, што адбываецца ўвесь гэты час, астатнія, амаль 10 месяцаў, гэта гераізм з боку беларусаў. Таму я не магу крытыкаваць свой народ у прагненні быць вольнымі. Калі гэта не прыпыняецца амаль год, гэта сведчыць пра тое, што мы робім усё магчымае, каб вызваліць сваю краіну. Проста мы апыніліся ва ўмовах нашмат складанейшых, чым іншыя краіны. І тут, насамрэч, я таксама раблю ўсё магчымае, каб з-за мяне, з-за маіх слоў, з-за маіх дзеянняў, мабыць, нейкіх рэчаў, якія я дадаю ў Беларусь, ніхто не пастраждаў, ніводны чалавек. Гэта важліва. Зараз скажу, мабыць, жудасную рэч, але чым больш ахвяр, тым мацней нацыя. На жаль, шкада, да, гэта нас аб'ядноўвае вельмі моцна. Правільно ведучий сказав, як ім спинитися тим у менших упирям. Я ще раз підкреслюю, Україна тут трошки, я не кажу, що лепша історія, я не кажу, що ой, у вас так було все набагато простіше, чим у нас. Але вось мы зараз аналізуем сітуацыю, я шмат часу прыдзяляю украінскім падзеям і беларускім падзеям, і у вас хаця бы была нейкая падтрымка з боку людзей, больш-менш, якія маюць вагу. У нас, на жаль, такіх людзей няма. Тую ж самую сцэну паставіць элементарна мы не можам. Барыкады людзі пачыналі будаваць. На пляцоўках на Рыгі былі барыкады, на Пушкінскай, да, вось праспект Пушкінскай ідзе перамогі. Там таксама людзі ставілі барыкады, але гэта знішчвалася проста імгненна. Мае сябры казалі, тыя, хто праходзіў Рыгу, яны некалькі гадзін паспелі пастаяць. Іх знеслі проста, жудасны разгон быў настолькі, што вы памятаеце, хто не валодае інфармацыяй, на канале Олекса, майго сябра Піра Снайдерса, поўны спектр падзей, якія мы асвечвалі ў жніўні месяцы. І там абсалютна відавочна, што лукашысты ішлі забіваць беларусаў. Там не ішло пытанне проста неяк
пайсці на дыялог з людзьмі, неяк размаўляць з народам. Не, увогуле не разглядаўся нават такой варыянт, не разглядаўся. Была дана каманда забіваць. Што яны і выканалі тады, выконвалі ўвесь гэты час і выконваюць зараз. Разумееце, я не ведаю, мне вельмі цяжка. Олекса, вітаю. Зараз можливість на хвилі цього терористичного акту, який сьогодні відбувся, вимагати у світового спільноти. Так, я з тобою абсолютно згодна, і я вельмі вдячна українському МУС за те, що вони своєчасово відреагували і притягнули увагу, тому що Україна на сьогоднішній день, Україна, Литва, Польща, це ось три такі країни, на які ми вельмі орієнтуємося і сподіваємося, що за підтримкою міжнародних організацій ми зможемо виправити ситуацію у Білорусі. Я ще раз кажу, так, Роман Протасевич зараз у величезній небезпеці. Я б тут уже на сьогодні, на гэты час вимагала показати його, як він зараз виглядає. Тому що я абсолютно упевнена, що його уже хутчэй за ўсё закатавалі, таму што паводле тых звестак, якія я збірала увесь гэты час, было вядома, што на барту летака, на якім ён знаходзіўся, з ім побач была яго дзяўчына, і ён спрабаваў перадаць ёй абладнанне, на якім хутчэй за ўсё знаходзяцца нейкія нецікавыя карысныя рэчы, і у той же час яе таксама затрымалі. Ні, я не кажу про самословесну реакцію, я кажу про реальні дії, які можуть зупинити цей режим. Василь Косакач пише, що Пернічого буде максимум стурбованість. На жаль, вовремя ти уїхала, Хелен. Владимир Рабінович, я вам щиро кажу, тут Олекса зараз присутніше, не будь з лукавством з моєго боку. Я не выезжала, что называется, до остатніх хвилин. Просто. У меня не было в планах покидать Беларусь. Просто уже обставины у той час, когда мы разумели, что все, або нехто буде надавать информацию далей, и основная, напевно, причина, по якой мне мои сябры дапамагалі, это падтрымка інфармацыйнага поля, тому что Олекса літаральна, ён некалькі месяцаў мне казаў, ты неэфектыўна, калі ты за кратамі, ты не разумееш, з цябе карысці нуль, калі цябе няма ў інфаполі, хто будзе надаваць інфармацыю? Мае сябры, яны хаваліся. Таксама, вы паглядзіце, канал Народнай грамады, ён на некаторы час прасеў, таму што фізічна на ім працаваць немагчыма было. У мяне ў заручніках была моя каманда ў Беларусі, якую зараз вывезлі ў Літву, і завтра мы плануем зрабіць стрым уже сумесны, разам аб'яднаўшыся. І я шчыра кажу, я за Беларусю, я схожу с ума, я хочу павярнуцца на тыя плошчы, якія былі ў маім жыцці. Вы не разумееце, гэта як просто як тое, без чаго ты ўжо не ўяўляеш сваё жыццё. Плошчы для мяне гэта не абавязкова быць на плошчы апазіцыянерам. Нашыя плошчы будучыні, яны абсолютно, я ўпэўнена, будуць павязаныя выключна з падзеямі клёвымі, класнымі. Гэта будуць сустрэчы аднадумцаў, гэта будуць свята, гэта будзе радасць, гэта не будзе вось таго гвалту і жуці, якую зараз мы назіраем у Беларусі. Я мару павярнуцца на плошчу Каліноўскага, я мару павярнуцца на Камароўку. А мяне цягне ў Беларусь просто жудасна. Адзінае, што зараз магчымасці нават просто неяк я перасеку мяжу з аднаго боку, з таго боку ўжо все. Вось далей нават працы не будзе. Я метр зраблю на тэрыторыі Рэспублікі Беларусь, і на гэтым уся моя гісторыя скончыцца. Яны не дадуць нам павярнуцца, яны спецыяльна зрабілі ўсё магчымае, каб мы пакінулі краіну. Таму мы працуем зараз вось у такіх умовах з-за мяжы. Пры гэтым, яшчэ раз скажу, мы не забываем, адкуль мы, як я не адмаўлялася ад украінскіх каранёў, як я не адмаўлялася ад Украіны, так я не адмоўлюся ад Беларусі. Гэта трэба разумець. Так што, калі ласка, сусветная супольнасць, далучайцеся, падтрымлівайце, таму што без вашай падтрымкі нам будзе вельмі складана. Мы маленечкая краіна, толерантная краіна, як бы там ни было. Беларусы, я чула меркаванне, што беларусы не умеюць ваяваць. Мабыць, вы і правы.
Я не буду аспрэчваць гэтыя меркаванні, мабыць, мы дзейсна не ўмеем проста ваяваць. Я хацела бы зараз трошкі павярнуцца да сённяшніх падзей і абмеркаваць тое, што сёння адбылося. Літаральна адбыўся захоп. Вось, і ёсць уже невялічкая. Так, потрібно вчитись і воювати. Я згодна з тобою. Я згодна з тобою бути борзой і ось такой отчиненной. Я училася у українців. Що хопіць мовчать, що хопіць неяк, ой, а гэта ж засудзяць. Я, напэўна, з дапамогай маіх украінскіх сяброў зразумела, што нельга баяцца нікога. Хейтят, ну нехай хейтят, смеются над тобой, пишут комментарии, поведомления некие, там погрозы, не звяртай на гэту увагу. Ну, дурня ў свеце хапае, усім добрае не будзеш. І так моя гісторыя, напэўна, з гэтага такога актыўнага супраціву, яна пачалася з майго YouTube-каналу. Дагэтуль я была проста актывісткай, спакойненька працавала, распрацоўвала некаторыя рэчы ў сваёй камандзе. Зараз мы адчынена кажам, як ёсць. Як ёсць. Шкадую, што я не рабіла гэтага раней. У мяне была магчымасць, напэўна, у мяне не было матыватара, якой бы мне падказаў, што ёсць яшчэ альтэрнатыўныя пляцоўкі, на якіх можна працаваць. Неяк так. Пакуль Масандра і яе верныя сабакі хлусяць пра тое, што жыццё людзей для іх важней за ўсё, паспрабуем аднавіць карціну таго, што сёння адбылося. У Грэцыі Пратасевіч заўважыў дзіўнага рускамоўнага чалавека ў аэрапорце з скураным чамаданчыкам, які паспрабаваў сфотаграфаваць яго дакументы, а затым схаваўся. Самалёт падняўся ў паветра. Калі ён быў на тэрыторыі Беларусі, мабыць, гэты ж самы грамадзянін заявіў аб тым, што самалёт замініраваны. У самалёце здарыўся канфлікт паміж экіпажам і дадзенымі пасажырамі. Гэты факт пацвярджае начальнік літоўскага міжнароднага аэрапорта. Відавочна, што экіпаж адмаўляўся садзіць самалёт у Менску, так як да аэрапорта Вільні было значна бліжэй. Тады па камандзе галоўнага тэрарыста былі ўзняты знішчальнік і, як зараз вядома, верталёт, каб прымусіць грамадзянскі самалёт да пасадкі любой цаной. Не здзівімся, што пілоту паступіў загад збіваць лайнер, які да апошняга не хацеў здзяйсняць пасадку ў Менску з-за дэбашыра на борце. Пасажырам рэйса, якіх было 120 чалавек, у тым ліку дзеці, экіпаж нічога не паведаміў, сказаў толькі сядзець і чакаць. Рамана шчыра шкада, яму пагражае смяротнае пакаранне. Ага, жыццё людзей самае важлівае. А вось апошнія сумняваюцца ў тым, што ўлада захоплена ў Беларусі. Што ўлада захопленая ў Беларусі сябе вар'ята-тэрарыстам не лічыць. Павінны цяпер мільярд разоў падумаць, перш чым разважаць на тэму перамоваў. І яшчэ адзін прывітанне Рэне Фазелю. Як вам такая нармалізацыя? Наступны чэмпіянат правадзіце Самалі адразу. Масандра і жоўта-карычневыя каналы можаце не кіраваць і не церсці пасты, ўжо не дапаможа. Плюс інсайт. Брыгады хуткай і машыны МНС з Мінска прыехалі загадзя. З моманту пасадкі самалёта да іх доблеснага з сірэнамі ўезду на тэрыторыю аэрапорта прайшло ўсяго 10 хвілін. Так што вось вам яшчэ адзін доказ таго, што хто мінаваў самалёт. Гэта паведамляе зараз адзін з тэлеграм-каналаў, якой збіраў інфармацыю. Нагадваю, сёння рэйс Ryanair павінен быў здзейсніць пералёт з Афін да Вільні праз паветраныя тэрыторыі Рэспублікі Беларусь. Каля Ліды, блізка Ліды, за 200 кіламетраў ад Менску і за 90 кіламетраў да літоўскай мяжы. Ад дыспетчару Беларусі прыйшло паведамленне пілотам борта, каб яны разгарталіся ў бок Менску. Як зараз, вядома, пілоты не збіраліся выконваць гэты наказ. І у той час стала вядома, што борту пагражалі знішчэннем, паколькі ён нібыта прадстаўляе з сябе пагрозу. І ў неба здымаўся адзін самалёт, і
знішчальнік і адзін верталёт, якія прымусілі разгарнуцца самалёт і вылецець у бок аэрапорта Менск. У аэрапорце Менск людзей пратрымалі больш за 2 гадзіны, быў праведзены паўторны дагляд. Як паведамляюць сведкі, людзей распраналі амаль дагала. Цікава яны трактуюць гэта, што на іх былі спушчаны псы. Я дакладна не ведаю, ці яны маюць на ўвазе жывёлін, або яны маюць на ўвазе тых ублюдкаў, якія здзейснілі гэты тэрарыстычны акт. Усе рэчы перавяраліся. Роман Пратасевіч у той час, калі борт пачаў разгартацца ў бок Менску, ўжо, напэўна, адчуў, што, хутчэй за ўсё, уся гэта аперацыя, якую мы называем «Другі Вагнер», была здзейснена сама з-за яго. Лукашыцкія псы нейкім чынам даведаліся, што на гэтым барту самалёту будзе знаходзіцца іменна ён. Я нагадаю, што самыя незручныя тэлеграм-каналы «Нехта» і група каналаў «Нехта» — гэта і «Лухта», і «Нехта Лайф», таксама канал «Беларусь галоўнага мозгу», дзе адміністратарам з'яўляўся Роман Пратасевіч. Яны вельмі незручныя былі рэжымы, пакольку надавалі максімальна аператыўна і аб'ектыўную інфармацыю, якая адбываецца ў Беларусі. Таксама мы можам абапірацца не псы, пацукі, тэрарысты. Давайте ўсё называць сваімі імёнамі. Тэрарысты. Зараз у Беларусі тэрарыстычная групоўка. І такім чынам Роман Пратасевіч, яшчэ раз нагадваю, спрабаваў перадаць сваёй дзяўчыне сваё абладнанне, але, як стала вядома, яна адна з тых 6, якія не трапілі на борт. Лёс 4 расіянцаў і хто гэтыя расіянцы, нам невядомы. Таму мы чакаем нейкія, мабыць, параўнальныя спіскі паміж афінскім бокам, якой здзейсніваў пасадку і надаваў спісы тых, хто зайшоў на самалёт, і Вільні, якая ўжо прымала борт. Адзінае, што людзі неахвотна даюць каментары, і бортправаднікі і пілоты борта адмовіліся даваць каментары. Яны вельмі тэрмінова і хутка пакінулі аэрапорт. Адзінае, што мы чакаем, я так разумею, замоўленасці сусветнай суполкі наконт таго, што адбылося. Яны дадуць ужо афіцыйныя каментары. Зараз, я так разумею, іх проста каардынуюць дзеля таго, каб праясніць сітуацыю. Таці, пілоты ВПС, Беларусі, військові злочинці, тэрарысты. Называйце ўсё сваімі імёнамі. Я супраць гераізацыі людзей, якія абсалютна нічога не зрабілі для маёй краіны, і шум па гэтаму поводу. Гріша Артюхова, а што вы зрабілі дзеля таго, каб Романа Пратасевіча не затрымалі і каб я не вымушана была выехаць з дзецьмі ва Ўкраіну? Скажыце, калі ласка. Альяночка Давыдова. Применение военной авиации против гражданского судна выкрутиться не удастся. Похищение людей, терроризм, переговоры с террористами. Надеюсь, уже никто не захочет вести. Так, некалькі прадстаўнікоў некалькіх краін знаходзілася на борту. Я зачытвала спіс, там і Аўстрыя была, і Нямецчына, і літоўцы, і беларусы. Міжнародны рэйс быў здзяйсняўся. Відавочна, што гэта міжнародны скандал, абсалютна. І па звестках адной з крыніц сцэнар хацелі здзейсніць для Святланы Ціхановскай, але Масква адмовіла. І ў Вільню не вылецелі 4 грамадзяніна Расіі і 2 Беларусі. Медыкам і СМІ, якіх адправілі да аэрапорту, згадана было прыбыць на месца, выключыць тэлефоны і чакаць. Распавядаць забаранілі пад пагрозай крымінальнай справы. Чакаем бліскучых сюжэтаў пра тое, як, ратуючы Еўропу, выпадкова затрымалі тэрарыста, якога спачатку на борце і не замецілі, а самае галоўнае, уся Еўропа ў адзін голас кажа, што Еўропу трэба ратаваць ад тэрарыстычнай хунты, якая захапляе самалёты. На дадзены момант цікава, мне прыходзяць прыватныя паведамленні. Давайте падымем навіны. Людзі пачалі ўжо выкладаць
першыя відэа, якія яны паспелі засняць падчас таго, што адбывалася ў Беларусі. Гэта ўсё вы знойдзеце на маім канале. Я раблю рэпосты мовы арыгіналу, таму, калі ласка, не абражайцеся, калі гэта не зусім адпавядае майму моўнаму кантэнту, прабачце. Гріша пішоў на струк лікуватися. Цудоўна. Григорий пішов на струк. Гэта, Грыша, не вы мне зараз пішыце ў тэлеграм выпадкова. У такого многостаночника, який паспявае і ў чаце шаліць, і паведамленні кідаць. Пасажыры рэйса Ryanair Афіны Вільні распавядаюць, як праходзіў дагляд у Менску. Хочаце, я вам такі дагляд правяду, вам будзе вельмі непрыемна. Журналісты спыталі, распраналі. Людзі пішуць, не распраналі, але абмацавалі ўсяго. Пішуць і дзяцей, так, і дзяцей, не ведаю нават, на што іх перавяралі. Калі вы атрымалі інфармацыю, што самалёт замініраваны, спыталі журналісты у людзей, людзі адпавелі, нам гэтага ніхто не казаў. Мы прачыталі гэта ў інтэрнэце. То бок, тое, што літак замініраваны па меркаваннях беларускай улады, людзі даведаліся толькі пасля таго, як яны селі непасрэдна у Вільні. Йохан, вітанечка, вітаю вас. Давайте яшчэ трошки абмяркуем падзеі. Дарэчы, Ресурс Тутбай, хто падпісаны быў, калі ласка, карыстайцеся, ён нікуды не знік. Я нагадаю, што ў той жа дзень, не ў той жа дзень, на наступны дзень на каманду Белсата была таксама атака у беларускай студыі падчас прамогу, не падчас прамогу эфіру, а падчас запісу адной з праграм варваліся чарнашмотачнікі і тэхнічную групу Белсата таксама затрымалі. Джек Стеллер, вітаю, Василько, вітаю, Rock Music World поздаровалася. Багато смактончик, Олекс. Ой, я з вас не могу. З Акрэсціна сьогодні вийшла журналістка Тетяна Капітонова, і яна распавела пра жудасні умови, які адбываюцца ў камерах. Яшчэ раз заклікаю вас, калі ласка. У нас те, хто знаходзіцца ў няволі, знаходзіцца пад прамой пагрозай жыцця. Таму крычым, усё, што можна распаўсюдзіць, распаўсюджвайце. Ёсць эфект. Гэта не падабаецца рэжыму. Вы бачыце, якая рэакцыя на Романа Пратасевіча. Хаця, па сутнасці, ён нічога крымінальнага не зрабіў. Ён толькі дапамагаў распаўсюджваць інфармацыю. Як распавядае Тетяна, я спала на падлозе, там было самае цёплае месца. Па словах Капітонавай, яна знаходзілася ў 2 камерах. Першая двухместная у пікавы перыяд было 16 чалавек. У запісе ёсць перашкоды, мы не можам дакладна сцвярджаць, што гаворка менавіта пра двухместную камеру, заўважае рэдактар, 14 палітычных і 2 бяздомныя жанчыны. Потым лік стаў памяншацца. Пазней Капітонова перавялі ў іншую камеру. Там была 4-мясцовая камера, і нас было 6. Гэта было локшэрі, як смеецца яна. Капітонова прызнаецца, што ў другой камеры было халадней. Яна спала на падлозе, таму што там было самае цёплае месца. Там двух'ярусныя ложкі, яны жалезныя, на іх не было матрасаў. У жалезных канструкцыях ложкаў ёсць пустэчы, пра якія, па словах Тацяны, можна адбіць усе косткі. Я хачу спаць некалькі разоў, і я хацела спаць, і некалькі разоў мне не спадабалася. На падлозе Тацяна спала ў курцы, якую прывезлі ёй і пакінулі адной з сукамерніц. Яна была затрыманая ў лёгкім плашчы і мела патрэбу ў падтрымцы. Мы шмат распавядалі, што адбываецца ў беларускіх СІЗА, на Акрэсціна. Дакладна стала вядома, таксама з крыніцай «Дысідэнт» я планую зрабіць невялічкае інтэрв'ю, таму што дзяўчыны валодаюць вялікай колькасцю інфармацыі. Дакладна нам вядома, што акрамя таго, што заліваюць падлогу хлоркай, хто сачыў больш-менш на маім канале свайго часу, я
брала каментары у Максіма Урбановича, у Сергея Майцкоца, і яны распавядалі, што якія жудасныя ўмовы. Хлорка заліваюць падлогу, а зараз у камерах знаходзіцца значна больш людзей, па месцах якіх разлічана яна сама. Людзі дзейсна спяць, хто на стале, хто на падлоге. На ложиках спаць абсалютна немагчыма, таму што калі бы вы бачылі, як яны выглядаюць, гэта такія металёвыя дроты, якія паміж сабой спаяныя, і на іх проста фізічна знаходзіцца немагчыма. Очень приятно, когда меня назвал Йохан. Ой, я вас не ведаю. Я не ведаю, дзе вы жывеце. Ну, канешне, я Rock Music World вельмі доўгі час ужо сябруем, мне вельмі прыемна побач з сабой адчуваць падтрымку такіх людзей, таму што это важліва. Гэта вельмі натхняе і надае, я яшчэ раз кажу, сіл ганяць ва ўсю моц. Дык вось тыя ўмовы, якія ў камерах, вялікая колькасць людзей. Плюс, чаму мы кажам, што гэта генацыд? Гэта спрамованая акцыя не акцыя, а спрамованыя дзеі супраць беларусаў, таму што спецыяльна забіраюцца матрасы. Дагэтуль мы малі справу, гэта дзесьці вясна бліжэй да лета. Нам паведамлялі нашыя сябры, што завшыўленыя матрасы аддаюць. Сергей Спарыш, прабачце, калі выходзіў з Акрэсціна, ён першыя вось яго словы, як зараз памятаю, мы яго сустракалі, ён сказаў: не абдымай мяне, у мяне вшы. Я яму тады сказала, што мне абсалютна ўсё роўна, што ты, як ты, я хочу цябе абняць. І зараз гісторыя паўтараецца, я так зноўку хачу яго абняць. Я нагадаю, Сергею Спарашу далі 6 год зняволення. І у адказ на вымушаную пасадку міжнароднага рэйса Афіны-Вільнюс і дзеі Менска, пры гэтым інцыдэнты, прэзідэнт Літвы Гітанас Наўседа прапануе вызнаць небяспечным паветранае прастранства над Беларусю, прыпыніць прымаць беларускія паветраныя суда ў аэрапортах еўрапейскага звязку, а таксама правесці тэрміновае расследаванне міжнароднай арганізацыі грамадскай авіяцыі і ввесці сур'ёзныя санкцыі супраць рэжыму. Лідары краін Еўрапейскага Саюзу звязку абмяркуюць гэтую сітуацыю ў Еўрапейскім савеце, якой пройдзе 24 і 25 траўня. Такім чынам, я мяркую, што гэта, напэўна, будзе адным з такіх трыгераў, таму што абсалютна відавочна, што ані Расія, ані Беларусь зараз краінамі бяспечнымі не з'яўляюцца, і тыя акты тэрарыстычныя, якія адбываюцца на землях іншых дзяржаў, іншых краін, чамусьці зараз гэта ўсё замоўчваецца. Шчыра кажу, ужо вось дзесьці тут сядзіць, гэта безмоўная, вось гэта тая сітуацыя, калі патрэбна казаць. І сёння ўжо ў адным папярэднім стрыме я казала пра тое, што зараз усе пагрозы, якія трапляюць на маю адрэсу, яны будуць агучаны ў прамым эфіры. І я заклікаю сваіх сяброў, якія таксама атрымліваюць падобнага характару паведамленні, таксама агучваць, таму што хопіць, напэўна, маўчаць. І я яшчэ раз кажу, у нас ёсць інфармацыя пра тое, што нібыта нас будуць вывозіць на консульскіх нумарах. Вы ведаеце, што консульскія машыны яны не даглядаюцца. Такім чынам, хтосьці лічыць, што нас могуць выкрадаць такім чынам. В матрасах, казали, клопи живуть, вночі вилазять і починається саме цікаве. Не спить ніхто, всі танцюють. Я не могу жартаваць наконт гэтага, таму што непасрэдна мае сябры зараз. У нас ёсць інфармацыя, якую я не маю маральнага права агучваць. Яе агучыць пані Марына Адамович, калі яна палічыць неабходнасць тэрміновай заявы зрабіць, але мы ведаем, у якіх умовах яна знаходзіцца, і я маральнага права жартаваць над гэтым не магу. Яны спрабуюць жартаваць насамрэч, але той жах, якой адбываецца там, я баюся, што
Няхай яны выйдуць здаровыя і жывыя. Ось галоўнае, як я праецырую зараз гэтую сітуацыю. Я сёння з братам размаўляла, я сказала, галоўнае, мне ўсё роўна, як, што далей. Галоўнае, павярніся здаровым і жывым, усё. І тое я зараз на Беларусь праецырую, павярніцеся проста. Усё. Ні на кого, ні на што не абражаюсь. Вось проста павярніцеся жывымі. Нічога не хочам. Пабачыць іх вочы. Таму што тое, што разгартаецца зараз у Беларусі, ну, дзяўчына Романа Пратасевіча, таксама захопленая ў Беларусі, паведамляюць, што яны ляцелі разам з Романам у адным самалёце, які быў захоплены беларускім ВПС. І МУЗ Беларусі распавёў аб праверцы самалёта РНР. Гэта ўжо лукашысцкія крыніцы. Праверку ў Мінску авіялайнера заняла больш за 2 гадзіны, распавёў камандзір сапёрна-піратэхнічнай групы ўнутраных войскаў МУЗ Беларусі. Гэта той, напэўна, ублюдак, калі быў салют у Менску. Яны неправільна паставілі з маскалямі ўстаноўкі. Гэта навіна таксама прайшла нешта міма, і амаль ніхто не звярнуў на яе ўвагу. І гэтая выбухоўка, яна спрацавала не так, як патрэбна, і яна пачала паліць не ў паветра, а вакол сябе, і адзін з асколкаў гэтай установкі трапіў жанчыне ў горла і перабіў ёй аорту, і яна загінула, не даехаўшы да клінікі. Напэўна, гэта вось гэты ушлёпак піратэхнік, знаток, дае каментары. Пра гэтую нядзелю ў эфіры тэлеканала «Беларусь-1» паведаміў камандзір гэтай групы. Паводле ТАСС ён размаўляў з журналістамі ў балаклаве і не раскрыўшы свайго імя. Такое вельмі важліва. Ведаеце, у Беларусі чалавек у балаклаве, не раскрыўшы сваё імя. Ссуцца баяцца. Ссуцца баяцца капітальна. 2–2,5 гадзіны пайшло на працу. Багаж правяралі, таму што ў багажы маглі быць закладзеныя выбухоўкі і прыстасаванні. У сялёне маглі быць пакінутыя рэчы з ручной паклажы, але дзе таксама магло знаходзіцца выбуховае прыстасаванне. Таму агледжаны візуальна цалкам самалёт унутры і звонку, і агледжаны багажны адсек. Людзі правільна сказалі, што запусцілі сваіх псоў і пачалі пераверку. Пасля таго, як рэйс Афіны-Вільнюс прызямліўся ў літоўскай сталіцы, у салон самалёта зайшла прэм'ер-міністрка Літвы Інгріда Шыманіта і звярнулася да пасажыраў. Я вельмі рада, што самалёт нарэшце прызямліўся ў аэрапорту Вільнюса. Вельмі спачуваю усім і усяму, што вам прыйшлося перажыць дзеля таго, каб павярнуцца. Гэта беспрэцэдэнтны выпадак, і такое цярпець нельга. Ад сябе яшчэ вельмі прашу, каб вы саблюдалі спакой, мы зробім усё, каб вы як можна хутчэй дабраліся дадому. Але вас уже сёння могуць патрабаваць інспектары паліцыі і задаць некалькі пытанняў. Мы ўсе разумеем, як вы сябе пачуваеце, каштуем ваш час і хацім, каб вы хутчэй дабраліся дадому. Вось так звярнулася да грамадзян, якія знаходзіліся на барту самалёта, міністрка Літвы Інгріда Шыманіта. Усё па-чалавечаму. Беларусы замежжа нешта шумяць беларусы замежжа. Дарэчы, сёння праходзіць вельмі шмат акцый у падтрымку Романа Пратасевіча, таму што здзейснен міжнародны тэрарыстычны акт у Рэспублікі Беларусь, і відавочна, што сёння і Львов у Украіне, і Кіеў выходзілі, таксама мае сябры ў Вільні, проста людзі, якія запакоеныя з гэтай сітуацыі. Варшава, Брусэль выходзіў, Нямецчына выходзіла, велічэзная колькасць краін. Трошкі пазней будзе ўжо спіс краін, якія праводзяць сёння акцыі. Я не на акцыях, я з вамі і распавядаю, што адбываецца. Сергей Марцелев напісаў на канале «Народная грамада», хто не ведае, гэта адзін з нашых актывістаў, аналітычны склад ума абсалютна
унікальны, і ён піша наступнае: адчуваючы беспакаранасць рэжым, ён творыць усё большае зло. Роман Пратасевіч не толькі вядомы журналіст і блогер, ён ведае ўнутранюю кухню інфармацыйнага супрацьстаяння. Яго калегам за мяжой цяпер пагражае рэальная небяспека. Эпізод з сённяшнім Боінгам сведчыць, што чорныя планы экс-шэфа КДБ Зайцева аб адпрацоўцы эскадронаў смерці паляваць на палітэмігрантаў недалёкія ад ісціны. Усё гэта адбываецца на фоне паказновай абыякавасці Еўропы і Паўночнай Амерыкі. Але, як дакладна сказаў адзін з высокапасадоўцаў, Дональд Туск, захоп самалёта – гэта пагроза не толькі беларускім грамадзянам, але і міжнароднай бяспецы. Важка выказаўся прэзідэнт Літвы, назваўшы тое, што адбылося, акты тэрарызму. Але большасць паводзіць сябе як Еўропу ў канцы 30-х, ігнаруючы агрэсію Гітлера. Палітыка прымірэння прывяла да Другой светавой вайны. Абсалютна пра гэта ўжо 8-й год крычыць Украіна, і мы пастаянна заклікаем да рэакцыі, але, на жаль, на сённяшні дзень рэакцыя Еўропы, мы будзем назіраць. Назіраць нельга, неабходна тэрмінова рэагаваць, таму што сённяшні прэцэдэнт, ён страшны, не прэцэдэнт, а акт тэрарыстычны, ён страшны тым, што калі б не паслухалі дыспетчеры, толькі яны кіруюць маршрутам. Дыспетчеры не малі права даваць загад разгартаць самалёт у бок аэрапорту. Дарэчы, сёння Літва адчыніла 2 крымінальныя справы адносна беларускага боку. Прабачце. Хвіліначку. Я знайду. Паліцыя Літвы пачала 2 судовых расследаванні па факце пасадкі самалёта РНР у Менску у сувязі з захопам самалёта і у сувязі з прымусовай пасадкай. Пра гэта са спасылкай на намесніка генеральнага камісара паліцыі Літвы Арунаса Паўлаўскаса, прабачце, паведамляе адна з іх крыніц. Усё гэта на маем канале, і кіраўніцтва Еўрапейскай народнай партыі асудзіла прымусовае прызямленне ў Менску самалёту Афіны Вільня і затрыманне журналіста Романа Пратасевіча. Антоніо Лопес Інтурыс. Шакавальная і трывожная навіна з Беларусі пра арышт журналіста Романа Пратасевіча. Еўрапейская паветраная прастора не можа быць закладніцай дыктатара. Ён павінен рэагаваць тэрмінова. Гэты тэрарыстычны акт павінен мець адзначны наступовы. Плюс я нагадаю, што Роману Пратасевічу пагроза ішла яшчэ у Грэцыі, таму што паляваць за ім пачалі непасрэдна ў Афінах. Ён паведамляў пра тое, што нейкі лысы гопнік сачыць за ім, спрабуе сфотаграфаваць яго дакументы, і гопнік пакінуў яго, калі ўжо Роман праходзіў рэгістрацыю, ён стаяў наступным па чэрзе, і ён на борт самалёта так і не зайшоў. То бок вылучыць, хто гэта канкрэтна, пакуль немагчыма, але па тых паведамленнях, якія я бачу з боку маіх сяброў, паведамляюць, што будзе накіраваны ліст з патрабаваннем, каб паднялі відэазапісы з камер назірання ў аэрапорце і вылучылі гэтага чалавека, якое нёс прамую пагрозу жыццю Романа Пратасевіча. Мы гэтую гісторыю не пакінем проста так. РНР у сваім стылі адмазаўся, што таксама у авіякампаніі зазначылі, што паведамленні пра здарэнне ў адпаведнасці нацыянальнай і міжнароднай агенцыі ў авіябяспецы яны падалі. Таксама авіякампанія РНР апублікавала заяву пра здарэнне ў Беларусі. Яны паведамляюць, што экіпаж рэйсу быў апавешчаны беларускім кіраваннем паветранага руху аб патэнцыйнай пагрозе бяспекі і на борце, і быў праінструктаваны перанакіраваць борт у бліжэйшы аэрапорт Менск. Я спадзяюся вельмі, сябры, што будуць зроблены вынікі. В прошлом стриме вы сказали не критиковать Свету, но позвольте вам возразить. Можете мне нечто сказать.
Мож... можете нешта мне адпавесці. Адзінае, што я яшчэ раз падкрэслю, гэта маё прыватнае меркаванне, і я так лічу. Вы можете з гэтым не пагаджацца. Я сёння чытала адзін з каментароў, мы яго абгрунтуем ужо ў наступных стрымах. Вы маеце права на прыватную думку, вы для гэтага абіраеце. Тое, што вас, я пра беларусаў зараз скажу, прымусілі у чарговы раз прыняць фальсіфікацыя, вы гэтага не прынялі. Ну, гэта пытанне іншае. І калі апазіцыі кідаюць абвінавачванне, што за 26 год яна нічога не зрабіла, я просто згадаю, што Мікалай Статкевіч 8 год сядзіць за тое, што ён нічога не зрабіў. Настолькі Лукашенко яго любіць, што просто вось дарма кідае яму тэрмін за тэрмінам. Частка апазіцыі вымушана была пакінуць Беларусь. Мы памятаем, што з прабітай галавой хадзілі актывісты на плошчы 2010. Мікалаю Статкевіч паламалі ногі ў той час, скакалі просто чорнашмотачнікі на яго нагах. Напэўна, з-за таго, што яны нічога не рабілі. Чым займаліся людзі ў гэты час? У мяне пытанне іншага характару. Объединять вокруг зависимого человека это эффективно. Может, не надо на нее смотреть, ориентироваться. Может, она ограничитель, который должен быть убран, либо обойден. Я апелюю ваше пытанне. Я не згодна, тому что яна вясной прадэманстравала, што яна нашмат мацней за многіх нас у месце разам узятых. Таму што калі ёй прыйшла прамая пагроза на дзяцей, а Сергей, я нагадаю, той час сидзеў, і вы все цудоўна памятаеце тыя кадры, калі яна сказала, што яна вымушана будзе прыняць некаторае рашэнне. І я дакладна ведаю, што ўжо прамежутак, калі яна паведаміла, што яна будзе працягваць кампанію, не гледзячы ні на што. І доўгі час яна заставалася ў Беларусі. І не адразу дзяцей вывезлі ў Літву. Ці яна праявіла ў той час свой характар? Я лічу, што так. Я не абараняю зараз яе. Я аб'ектыўна стаўлюся да сітуацыі. Я яшчэ раз нагадую, вось гэтая тройка, ой, я нарэшце навучылася паказваць. Вось гэта не маё, я за гэта не шла. І мы абіралі альтэрнатыву. Крытыкаваць, што яна яе зрабіла, ну, прабачце, гэта трошкі безглузда, на мой погляд. Калі бы ў той час не было Святланы Ціхановскай, вы бы, як пры СРСР, галасавалі за аднаго чалавека. Вось усё. І гэта бы называлось выбарамі, і вы бы у плечы атрымалі яшчэ 5 год карцеру. Я лічу, што калі народ абраў свайго лідара, неабходна датрымлівацца, не гледзячы на дыскрэдытацыі. Прапаганда працуе вельмі моцна. У вас ёсць прамыя сведчанні, што яна супрацоўнічае з КДБ Расіі? Не, няма. Я яшчэ раз падкрэсліваю, я аб'ектыўна стаўлюся да карцінкі. І калі мне прапануюць аб'яднацца, адзіны чалавек, якога я бачу зараз, як вось такой столб, вакол якога можна аб'яднацца, гэта Святлана Ціхановская. Усі рэшта, яны з'явіліся ў полі зору беларускага супраціву пасля падзей, пасля жніўня 2020 году. Што вы мне хацеце яшчэ раз павесці? Але за каментар дзякую, я з задавальненнем вось такія спрэчкі, мабыць, она может предложить нам человека вместо себя, который не ограничен, либо предположить нам выбрать нового лидера через голос, например. Нелепо выходит. Я не згодна з вами. Мы выходили, я нагадаю, з 3 пунктами. Гэта вызваленне палітвязняў, правядзенне новых сумленных выбораў пад назіраннем прадстаўнікоў замежных краін, іншых краін, замежнікаў, і гэта пакаранне ўсіх, хто прымаў удзел у катаваннях беларусаў. Тое, што яна, гэта ўжо вашыя дадумкі, і не патрэбна яе дыскрэдытаваць, праз голас яна не прапанавала абіраць нам прэзідэнта. Яна паабяцала, што яна будзе спрыяць таму, каб у Беларусі адбыліся новыя выбары, таму, калі ласка, не уподабляйцеся беларускай прапагандзе, якая перагартае словы просто на хаду. Паглядзіце, што пра мяне плятуць балбатэ, і тут стане ўсё ясна.
Так, мы з вами ўжо амаль гадзіну ў эфіры. На дадзены момант усе навіны, в прынцыпе, я вам распавела. Наконт заўтра не ведаю, паглядзім, як будзе складвацца сітуацыя. Адзінае, што заўтра мы плануем вялікі Алекс. Так. Ну да, кум мой такой транслятор у чаце, я пагаджаюся з ім. Так. Ці лічыце вы неабходным яшчэ больш дыскрэдытаваць Святлану Ціхановскую? Я нет. З якога боку глядзець наконт лідар? Я яшчэ раз скажу. Я абурана не тым, што называюць сабе лідарамі. Разумееце, у апазіцыі вельмі так, вельмі прынцыпова ставяцца да гэтых пытанняў. Ну, я не магу назваць сябе лідарам апазіцыі, а людзі, якія з'явіліся зараз у полі, ну, я не беру агулам усіх. Там ёсць людзі, якія дзейсна для Беларусі зрабілі вельмі шмат. І яны з апазіцыйнага блоку. Але пытанне ці з'яўляецца, разумееце, павесіць чалавеку, што вось лідар за ім ідзе, а вось гэты якраз такі лідар умоўны у коскі беру, павядзе людзей у пекла, вельмі вялікая верагоднасць. Разумееце, я учора казала роўна пра гэта. Не арыентуйцеся, лідары за кратамі, гэта беларускія лідары. Яны пра беларускую, яны таму і сядзяць, разумееце? Я аддаю сабе там, я разумею, што на шмат каго завелі крымінальныя справы, але гэта маленькі пшык на фоне таго, што адбываецца ў турмах з нашымі лідарамі апазіцыі. Гэта Сергей Ціхановскі, гэта Павел Севярынец, Мікалай Статкевіч. Увогуле я з яго каманды, мне як нікому баліць за яго. Тым больш, што яшчэ раз скажу, калі пані Марына палічыць неабходным зрабіць нейкія замоўленасці, яна мае на гэта права, я не. Але звесткі адтуль нам прыходзяць вельмі дрэнныя, шчыра кажу. І Роман Пратасевіч і смерць Вітольда Ашурка, я гэта, шчыра кажу, для нас гэта вось проста молатам па галаве. Ніклаус піше, Джек Стеллер піше, Ніклаус, бо може заблудитися, а потім викручуся і згадую, які там шпілі. Ну так. Добре, сябри, будемо загрататися. Сьогодні тяжкий день. Коли ласка, тримайтеся. Вітаю, товариство «Живі Білорусь». Слава Україні. Пан Василь, щиро дякую, що дали мені сьогодні трошки ефірного часу. Вельми важливо і терміново все, що відбувається у Білорусі. Я ще раз скажу. Зараз справа Беларусі гэта ўжо не толькі выключна справа беларусаў, а гэта справа ўсёй сусветнай суполкі, таму што як і вайна ва ўкраіне, вайна ў Беларусі фактычна, якая ідзе, яны несуць прамую пагрозу ўсёй светавой суполкі, таму што два абсалютна ублюдачных псіхапата, у іх няма чырвоных ліній. Чырвоныя лініі малююць сабе людзі, якія жывуць у межах закону. Гэтыя адарваныя абсалютна ад рэальнасці псіхапаты жывуць не па законах. Адзін хоча ў сартыры мачыць, а другой будзе да самай смерці, як ён сказаў, сядзець. Таму шкадаваць я заклікаю да эканамічных санкцый і аднаго і другого. Я шчыра кажу, я не буду здзівована, калі вось той полупокерны, якой сачыў за Романом Пратасевічам, апынецца другім там, я не памятаю, гэтых КДБшнікаў, ФСБшнікаў расіяцкіх завуць. Я шчыра кажу, я не буду здзівована, калі выявіцца, што гэта шлёндра хуйла. І я чамусьці, ось зараз, шчыра кажу, скланяюсь больш да гэтага. Эканамічна патрібна жорсткіше, набагато жорсткіше. Я спадзяюся, што сіл беларусаў хопіць арганізаваць яшчэ плошчы 2021. Тым больш, што стачкам сёння вельмі заклікаў да імгненнай рэакцыі. Паглядзім, будзем жыць. Шчыры дзякуй, пойдземце адпачываць, каму на працу, каму то таксама на працу. Выбачайце, не пачуў адказу па сутнасці. Залежны чалавек выступае абраным лідарам, калі ён залежны, ён вупіць нашу справу, логіку. Я не лічу яе залежнай, яна заручніца сітуацыі.
І заручніця ситуації, яна роўна з-за беларускай гісторыі. Яна бы не стала заручніцай, каб за яе спіной не стаяў беларускі народ. Вось і ўсё. Я вам роўна пра гэта і кажу. Яна не губіць нашу справу. Я яшчэ раз скажу, я не крытычна стаўлюся па адной простой прычыне. Я бачу, што яна робіць для Беларусі ў светавой суполкі. Звярніце, калі ласка, увагу на яе дзейнасць і згуртуйцеся вакол лідара. Таму што вось такія каментары я дзейсна чую ад нашых у Коскі бюро лідараў апазіцыі, якія лічаць, што яны круцей за яйца і яны нас вядуць у пекла. Адразу кажу. Асабліва гэтая з каларадкай, гэта, ну, вам ужо проста не ведаю, што беларусам яшчэ неабходна паясніць, каб дашло. Прабачце. Всё. Ужо шмат сёння нагаварылася. Ідземце адпачываць. Шчыра вам дзякуй за ваш удзел у беларускім жыцці. Мы спадзяемся, што заўтра сонейка будзе нас радаваць, і ўсё будзе Беларусь, Украіна, Казахстан. Дзякуй. Жыве Беларусь, слава Украіне, алга Казахстан і Путін хуйло, калі вы памятаеце.